Припинок – Центральная городская больница. Наступный припинок – Стафеева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Стафеева. Автобус рухається по маршруту номер 24. Припинок – Стафеева. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Припинок – Усходній мікрорайон. Наступний припинок – ФОК. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ФОК. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – ФОК. Наступны прыпынак – Гаўрылава. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гаўрылава. Припинок – Гаўрылава. Наступний припинок – Палац спорту «Вікторія». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Палац спорту «Вікторія». Поважаныя пассажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – Палац спорту «Вікторія». Наступны прыпынак – тралейбусны парк. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – троллейбусный парк. Управление внутренних дел напоминает, сотрудники банковских учреждений и правоохранительных органов не осуществляют звонки с просьбой совершить какие-либо манипуляции с денежными средствами, банковскими карточками и счетами. Если у вас вызывает сомнение в правдивости сказанного звонящим, обратитесь непосредственно в банковское учреждение или правоохранительный орган, в том числе путем осуществления звонка. Будьте бдительны, не станьте жертвой мошенников. Прыпынак – троллейбусный парк. Наступный прыпынак – Новые Задворцы. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – Новые Задворцы. Автобус рухається по маршруту номер 24. Прыпынак – Новые Задворцы. Наступный прыпынак – Аўтааматараў. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – Аўтааматараў. Прыпынак – Аўтааматараў. Наступный прыпынак – Белтрансконсалт. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – Белтрансконсалт. Поважаныя пассажыры, будьте уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак – Белтрансконсалт. Наступны прыпынак – Машэнскага. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак – Машэнскага. Прыпынак – Машэнскага. Наступны прыпынак – Электратэхнічны завод.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – электратэхнічны завод. Наступны прыпынак – сярэдняя школа нумар 32. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – сярэдняя школа нумар 32. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак – сярэдняя школа нумар 32. Наступны прыпынак – Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гагарына. Прыпынак – Гагарына. Наступны прыпынак – Шасэйная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Шасэйная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 24. Прыпынак – Шасэйная. Наступны прыпынак – Гаражы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гаражы. Прыпынак – Гаражы. Наступны прыпынак – Базагародніны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Базагародніны. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – Базагародніны. Наступны прыпынак – Клары Цэткін. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Клары Цэткін. Прыпынак – Клары Цэткін. Наступны прыпынак – Гарадская бальніца нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гарадская бальніца нумар 1. Прыпынак – Гарадская бальніца нумар 1. Наступны прыпынак – Прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Прыгарадны вакзал. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 24. Прыпынак – Прыгарадны вакзал. Наступны прыпынак – Рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рэспубліканская. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Рэспубліканская. Наступны прыпынак – Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Міцкевіча. Прыпынак – Міцкевіча. Наступны прыпынак
советская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – советская. Прыпынак – советская. Наступны прыпынак – завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод газаапарат. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – завод газаапарат. Канцавы прыпынак.